Таких відэападборак со здарэннямі у інтэрнэт-прасторы становіцца ўсё больш. У холодную погоду праблему пешаходам дастаўляў, хіба што галалёд. Калі пацяплела, на тратуары выйшлі пешаходы, якія кіруюць так званымі сродкамі персанальнай мабільнасці. Да іх ліку адносяцца электрасамакаты, гіраскутары, сегвеі і электраколы. Па законе транспартнымі сродкамі яны не лічацца, таму атрымліваць пасведчанне для кіравання не трэба. І шматлікія карыстальнікі гэтым злоўжываюць. Такіх трукачоў на российских дорогах хоть отбавляй. Статыстыка здарэнняў у суседняй дзяржавы заахвоціла да дзеянняў. За недобрасумленнымі электрасамакатчыкамі ў Маскве зараз устаноўлены дадатковы нагляд. Сервісы кіршэрынгу адпраўляюць частку сваіх супрацоўнікаў, так званых скаўтараў-штрафераў, на вуліцы сачыць за тым, як масквічы выконваюць правілы карыстання сродкамі індывідуальнай мабільнасці. У выніку за тыдзень нагляду толькі ў адным раёне некалькі сотняў штрафаў. Напрыклад, за язду ў нецвярозым стане кампанія можа аштрафаваць на 150 тысяч рублёў. Прохожие такие меры подтрымливают. Нужно проводить, нужно, потому что много смертей, столько и аварий из-за этого много. Вот на дороге водителей. И также нужно проводить вот эти. Следить? Да. Сами сообщаете, когда вот увидите нарушение? Ну да, мы сами с Питера, мы в курсе всех дел. Там много этих. Але вернемся на наши дороги. Гледзячы по колькасці здарэнняў, беларусы ад расіян тэмпераментам адрозніваюцца. Самакатчыкі у нас ганяюцца, але больш асцярожна. У гэтым годзе на Гомельшчыне з удзелам самакатаў одно дорожно-транспортное здарэнне, у мінулым 4. Вдвоем гоняете или по одному? По одному. По одному. Как относитесь к тому, что некоторые катаются по два, по три? Нормально. Главное, чтобы его людей не подбивали, а так нормально все. Вдвоем тоже иногда? Да, вдвоем иногда можно тоже покататься. А нельзя? Не знаю. Иногда можно, очень редко. Так, немного, аккуратно. Главное, чтобы ничего не сломать, не упасть, никого не сбить. Бяспекай на тратуарных дорожках занепакоены не толькі дзяржаўтаінспектары, але і мясцовыя ўлады. Вопыт расійскіх калег паціху пераймае і беларускі кіршэрынг. З дапамогай мабільных праграм некаторыя кіршэрынгавыя кампаніі сочаць не толькі за тэхнічным станам самакатаў, але і адсочваюць правапарушальнікаў. Напрыклад, аўтаматычна блакуюць перавышэнне хуткаснага рэжыму. Аднак падключыцца да сістэмы кантролю могуць і самі прахожыя. На паведамленне аб правапарушэннях служба ДАІ аператыўна адрэагуе.